Вітаю, сябры, вы на канале Відзіку, мікрафон на Рудзе і значыць час для гульнявых навін. Сённяшні выпуск мы пачынаем з беларускіх праектаў. Маштабная кіберпанк-гісторыя пад патранажам Xbox і, нарэшце, аб'яўленая дата рэліза экшн-адвенчуры пра Тураўскае княства. А таксама пра тое, што апанавала Steam і цікавыя рэлізы тыдня. Перад пачаткам не забудзьцеся націснуць на лайк, падтрымаўшы аўтара. Пагнали! Пачнём з нашай любімай і непастаяннай рубрыкі «Трымай нашых». Цікавы маштабны праект ад беларускага распрацоўшчыка студыі Setcat, заснаванай у Мінску. На гэты момант каманда знаходзіцца ў Польшчы, а іх праект Replaced – гэта 2D кіберпанк-экшн пра штучны інтэлект, які засеў у целе чалавека. Супрацоўнік Epic Games падзяліўся ўражаннямі ад прэв'ю версіі Replaced, якую апрабаваў на фестывалі Summer Game Fest 2024. Па словах аглядальніка, гульня выглядае вельмі шматабяцальна і стварае ўражанне напружанай антыутапічнай прыгоды. Дзеянне Replaced разгортваецца ў горадзе Фенікс-Сіці, які патанае ў галечы. Гульцы выступаюць у ролі Ріэч, штучнага інтэлекта, які затрымаўся ў чалавечым целе. Галоўнаму герою трэба будзе кінуць выклік карупцыі і злачыннасці, а таксама паспрабаваць знайсці сваё месца ў гэтым змрочным рэтра-футурыстычным свеце. Replaced вельмі дынамічна пачынаецца, распавёў аглядальнік. На старце праходжання гульцы бачаць, як адбываецца няшчасны выпадак, у выніку якога штучны інтэлект зліваецца з целам свайго напарніка ў лабараторыі. Праз некаторы час пасля гэтага пачынаецца пагоня. За галоўным героем палююць копы, ад якіх трэба бегчы і хавацца ў цені. Але аглядальнік папярэджвае адразу, памылак гэта гульня не даруе. Аднаго разу спатыкнуліся, выклапаталі кулю ў патыліцу. Не змаглі ухапіцца за ўступ, віншуем, вы загінулі. Кожная памылка адкідае вас назад да апошняй кропкі захоўвання, дадаткова падкрэсліваючы, што стаўкі ў гэтай гульні надзвычай высокія. Калі герой сыходзіць ад пагоні, ён пападае ў Фенікс-Сіці, дзе сустракае розных персанажаў, з якімі можна пагаварыць і ўзяць у іх заданні. Падчас выканання місій гульцам трэба будзе змагацца з сапернікамі. У баях персанаж зможа выкарыстоўваць лёгкую і цяжкую атакі, парырванне, ухіленні і асаблівыя ўдары. Часам для перамогі будзе патрабавацца парырваць цэлай серыі ўдараў, гэта як выконваць комба ў файтынгах. Былі ворагі са шчытамі, якіх трэба было дзяўбці цяжкімі атакамі, былі бойкі з хлопцамі з эфектнымі камбінацыямі ўдараў, якія трэба было рытмічна парырваць, ну і гэтак далей. Аўтары нават паказалі аднаго з босаў здаравяка ў цяжкай брані. З такімі, як ён, трэба паступаць гэтак жа, як з хлопцамі са шчытамі. Спачатку б'ем цяжкімі атакамі, каб прабіць абарону, а потым б'ем ва ўразлівыя месцы. Хоць распрацоўка доўжыцца з 2021 года і перарывалася ў 2022, рэліз Replaced павінен адбыцца ў 2024 на асноўных платформах. Старонка Steam у Беларусі даступна, заяўлена лакалізацыя на беларускую мову. Нарэшце з'явілася важная інфармацыя пра беларускую гульню Tales of Meadows ад студэнтаў-распрацоўшчыкаў Squala Story Games. Даволі цікавы факт, што рабятам усяго па 18 гадоў і яны зараз навучаюцца ў розных ВНУ краіны. Дагэтуль яны зрабілі невялікі праект, які не тое што не стрэліў, а нават і не быў заўважаны нікім. Цяпер жа яны робяць сваю прыгодніцкую гульню пра старажытны Тураў, і мы не раз згадвалі пра яе ў гульнявых навінах на нашым канале. Натхненне распрацоўшчыкі чэрпалі у Assassin's Creed і Вядзьмар, якія маюць вялізныя базы прыхільнікаў. Сама сюжэтка, як заўважалася раней, будзе ісці ўсяго 4-5 гадзін. Гэтым летам яны збіраюцца наведаць горад і музей, бо хочуць як мага дасканалейша узнавіць Тураў таго часу. Імаверна, нават будуць камэ нейкіх гістарычных асоб, і не абавязкова тураўскіх, бо гэта ўсё ж болей альтэрнатыўная гісторыя з аўтарскім падыходам. Але з'яўленне магаў і чараўнікоў чакаць не трэба. Рэліз гульні намечаны на другую палову 2025 года, і калі ён будзе паспяховы, нас чакае другая частка ўжо пра Полацкае княства. Таксама на жнівень-верасень, па іх словах, намечаны выхад дэма гульні, праўда, без удакладнення якога года. Чакаем і пільна сочым. Аўтар партала Game Informer узяў інтэрв'ю ў каманды Evolved, RPG, што больш-менш чакае супольнасцю ў гэтым годзе, і высветліў шэраг падрабязнасцяў. Адна з найбольш цікаўных дэталяў, за якую хочацца асобна выказаць падзяку ад усіх дзядоў і людзей з абмежаваным вольным часам, без размернага свету на сотні гадзін Obsidian не плануе. У Evolved таксама будзе рэжым ад трэцяй асобы. Па словах аўтараў, хтосьці захоча часцей бачыць свайго персанажа, а кагосьці ад віду з вачэй можа указаць
пакалыхваць. Тым не менш, Obsidian падкрэслівае, гульня ўсё роўна навострываецца пад рэжым ад першай асобы. Праект размяшчаецца ў сусвеце Pillars of Eternity праз некалькі гадоў пасля другой часткі. Але загадзя знаёміцца са светам не абавязкова. Evolved стваралі прыязны да пачаткоўцаў. Зрэшты, аматары ўбачаць некалькі знаёмых персанажаў. Канцоўка будзе складацца з пары вельмі важных і вялікіх рашэнняў, а таксама са мноствам маленькіх і не занадта прыкметных. Паўнавартасных раманаў у гульні няма, але ў дыялогах час ад часу дазволяць фліртаваць. На гэтым моманце палова геймераў уздыхнула з палёгкай, а другая завіскатала і перастала цікавіць праектам. Бо мы ведаем, што насамрэч трэба некаторым геймерам. У Evolved прадугледжана 4 кампаньёны, 2 з якіх можна браць з сабой у падарожжа, а яшчэ 2 застануцца ў лагеры. З усімі можна шмат пра што паговорыць, некаторыя задачы ў асяроддзі можна вырашаць рознымі спосабамі, напрыклад, пры дапамозе кампаньёна або умеласцяў вашага персанажа. Як лічаць аўтары, праект лепш за ўсё параўноўваць з The Outer Worlds. Абедзве гульні падзелены на ланцужок адкрытых лакацый, падобныя па структуры квестаў і апавядання. Абедзве патрабуюць прыкладна аднолькавага часу на праходжанне. Тое жа праходжанне The Outer Worlds з няпоўным даследаваннем свету займае каля 30 гадзін. Аднак па танальнасці сюжэта Evolved бліжэй да сур'ёзнай Pillars of Eternity 2. Чараўнікі карыстаюцца грымуарамі, каб хутка ўжываць вядомыя ім заклёны. У Pillars of Eternity ўжо былі грымуары, але для Evolved з выглядам ад першай асобы іх спатрэбілася пераасэнсаваць. Obsidian задаволена тым, як грымуары выглядаюць у новай гульні. Праект выходзіць увосень 24-го на ПК і Xbox, а вось па чутках 12 лістапада гэта дата мільгала на сайце Obsidian. Старонка Steam у Беларусі даступна. У апошніх навінах на відзіку згадваўся умоўна бясплатны кааператыўны лутар-шутар The First Descendant. Пасля рэліза ў аўторак праект заняў 7-е месца ў топе Steam, але назбіраў змешаныя водгукі гульцоў. Пры гэтым пікавы онлайн дасягнуў 229 000. Мы бяром на сябе роль аднаго з магутных байцоў, што ваюе з разнастайнымі босамі. Рабіць гэта можна як у адзіночку, так і кааператыўна да 4 чалавек. У водгукаў карыстальнікі хваляць навінку за дынамічны геймплей, візуальны складнік на 5-м Unreal і разнастайны набор зброі з персанажамі. Асобна вылучаюць цудоўнае гукавое суправаджэнне. Пры гэтым карыстальнікі адзначылі, што шутер моцна падобны на Destiny і Warframe. Кагосьці гэта падабенства бянтэжыць, а камусьці і заходзіць. Як заўсёды, спрэчкі пра аптымізацыю. У аднаго ўсё працуе, іншыя скардзяцца на тэхнічныя недахопы, вылеты, доўгія загрузкі і таму падобнае. У статыстыцы таксама відаць моцныя пікавыя прасадкі онлайну, імаверна, прысутнічаюць праблемы з серверамі. А вось што не дзіўна, усіх абурылі мікратранзакцыі, кошты на дадатковы контент, дзе умоўны скін можа ацаніцца ў $10. Чаму геймеры не абурыліся, што гуляюць у бясплатную гульню, застаецца загадкай. Сама The First Descendant даступна на асноўных платформах, у тым ліку і ў Беларусі. Steam апанавалі клікеры. Гэта тыя самыя хамякі з Telegram і іншыя, па чым зараз шалее народ. Націскай трыльён разоў, атрымлівай нейкія дропы, зарабляй, паспей хутчэй за іншых заскочыць у апошні вагон. Прычым у гэта гуляюць не толькі тыя, хто кожны дзень купляе латарэйны білет. Максімальны онлайн за суткі ў гэтых гульнях каля 15 000 чалавек. Часцей усяго колькасць гульцоў рэзка павялічвалася на некалькі тысяч, а пасля хутка зніжалася, што кажа пра вялікую актыўнасць ботаў. У клікерах гульцы раз у некалькі гадзін атрымліваюць унутрыгульнявы прадмет з выпадковым коштам, які пасля можна паспрабаваць прадаць на гандлёвай пляцоўцы. У Valve пакуль не каментавалі распаўсюджванне клікераў. Некаторыя карыстальнікі пляцоўкі скардзяцца на тое, што прадметы з падобных гульняў уяўляюць сабой аналаг NFT, але без выкарыстання блокчейнаў. Калі вы не ведаеце, што такое NFT, блокчейн і хамякі ў Telegram, вы шчаслівы чалавек. Каманда My Little Studio анансавала свой дэбютны праект Beyond the Darkness. Атмасферная прыгодніцкая галаваломка адправіць нас у свет дзіцячых страхаў. Тут трэба дапамагчы маленькай дзяўчынцы Мілі адшукаць зніклую сям'ю ў жудасным свеце, напоўненым цемрай. Прыйдзецца ратавацца ад монстраў з уласных кашмараў, берагчы святло ў лямпе, вырашаць галаваломкі і збіраць урыўкі ўспамінаў, каб даведацца галоўную праўду. Такі вось Little Nightmares у 3D. Старонка Steam у Беларусі даступна, дата выхаду не вызначана, але хутчэй усяго бягучы год.
Дэмка псіхалагічнага жудзіка Луто была спампавана больш за 250 тысяч разоў, а гульцы высока ацанілі выпрабавальны кавалак будучага гульнявога працэсу. Луто яшчэ адна спроба паўтарыць культавую дэмаверсію 5 Кадзімы да Silent Hill. І нам трэба будзе также прайсці поўныя жудасных адкрыццяў калідоры ў замкнёнай хаце. Гульню збіраліся выпусціць яшчэ ў 22 годзе, але зараз рэліз намечаны аж на 25. Яна выйдзе не толькі на ПК і PlayStation, як намячалася першапачаткова, але і на Xbox. Дэмка даступна і ў Беларусі. А цяпер пяройдзем да рэлізаў тыдня. Пра Once Human я згадываў у мінулым відэа, але ж крыху нагадаю. Зямля падвергнулася заражэнню, іншапланетная хвароба ўразіла ўсіх жывёл, людзей, ваду і глебу. Пошук ежы і рэсурсаў ускладняецца магчымасцю сустрэць як жудасных монстраў, так і звычайных людзей, якія аддаюць перавагу спачатку страляць, а потым задаваць пытанні. Шукаем рэсурсы, будуем базы, ваюем са спараджэннямі хваробы і іншымі гульцамі. Асобнай згадкі заслугоўвае прапрацаваная сістэма кастамізацыі зброі і экіпіроўкі, якая ўключае 7 катэгорый узбраення, каля сотні чарцяжоў і мноства аксесуараў і перкаў. Бясплатны, што важна, пастапакаліптычны мультыплеерны выжывач чакаем на ПК 10 ліпеня ў сераду. Старонка стыму Беларусі даступна. Таксама на тыдні нас чакае драйвовы экшон ад стваральнікаў процілеглай, вельмі спакойнай і лагоднай Terra Nil. Што тут гаварыць, герой Ангерфуд, зялёны мутант, які зачышчае гаўна горад ад гангстараў у спартыўных касцюмах, пры гэтым бадзёра выбівае з апошніх нагой увесь дух разам з рэшткамі недапераваранай ежы. Канешне, можна выбіваць дзверы і мясіць наваколля сваімі ботамі. Стваральнікі шутера абяцаюць, што лакацыі можна прайсці па-рознаму, крэатыўна, недарэчна і разбуральна. У камандзе таксама называюць свой праект хардбаз гульнёй, бо геймплей суправаджаецца адпаведнай музычкай. Рэліз Ангерфуд адбудзецца ўжо 11 ліпеня ў чацвер, толькі на ПК. Прама зараз можна памацаць дэмку. У Беларусі, на жаль, недаступна. Дэбютны праект распрацоўшчыкаў з VM Studios паспрабуе найбольш поўна раскрыць усе аспекты асваення бліжэйшага да нашай планеты нябеснага цела. Самі аўтары называюць The Crust буйнамаштабнай эканамічнай стратэгіяй аб каланізацыі месяца з элементамі выжывання. І абяцаюць надаць увагу не толькі звыклым для падобных стратэгій элементамі месяцовай гонкі. Напрыклад, можна будзе спекуляваць каштоўнымі рэсурсамі, ствараючы штучны дэфіцыт на рынку і аказваць уплыў на палітыку метраполіі, а ключом да поспеху стануць праца з персаналам і геалагічныя даследаванні. Лагістыка і вытворчасць таксама не забыты. На скрыншотах і ў роліках часта можна ўбачыць знаёмую па факторыя локшыну з канвеерных стужак і велізарныя прасторы, запоўненыя фабрыкамі і заводамі. Вытворчая стратэгія аб заваяванні месяца выходзіць у ранні доступ на ПК 15 ліпеня ў наступны панядзелак. Старонка стыму Беларусі даступна. На гэтым усё. Дзякуй за ўвагу. Не забывайце націскаць лайки і падабайкі і пісаць каментарыі для падтрымкі контенту і аўтара. Падпісывайцеся на відзік. Заходзьце ў наш тэлеграм, дзе кожны дзень мы прыносім вам цікавыя навіны. Таксама праглядайце асноўнае размоўнае гікаўскае шоу на канале. Глядзець, не пераглядзець. Асаблівая падзяка спонсорам з Патрэона YouTube канала Рудзі. Ваша падтрымка неацэнная і праз яе вы атрымліваеце ранні доступ да відэа на канале Рудзі і да гульнявых навін на канале Відзік. Усім дзякуй і да новых сустрэч!